Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакой, добра сябры, рады вас вітаць у новым выпуску зоопарку ў галаве, дзе мы палюем на розныя духі зла, стараемся распазнаць, як яны дзейнічаюць у нашым жыцці, як нам іх пазбавіцца. Памятаеце, мінулы раз, калі мы гаварылі пра адчай, я ўзгадаваў такую выяву, якая называецца меланхолія, з падобнай драбінай наверх лесвіцай, і па ей ніхто, на жаль, не ішоў па гэтай лесвіцы, хоць яна існавала. Сёння мы пагаворым пра сястру адчаю, пра якую я мімаходзь узгадаваў у мінулым выпуску, якую можна атаясаміць, канешне, з лянотай, але яна так насамрэч не мае адпаведніка ў 7 галоўных грахоў, таму што справа з ёй нашмат больш складаная. Сёння гаворка пойдзе пра акедыю. Як бачыце, ўжо амаль поўдзень, і гэта звязана таксама з акедыяй, таму што акедыя у традыцыі айцоў пустыні называлася дэманам поўдня. Евагрый піша, што яна атакуе манаха дзесьці так з 10 па 14 гадзіну, тады, калі найбольш горача, тады, калі немагчыма выйсці з келлі. І в этой келлі сядзіць гэта бедны манах, які пачынае ненавідзець усё, чым жыве. Сваю келью, сябе, сваё пакліканне, сваіх сабратоў. Не то, што яны яму так уже надакучылі, яны нам проста не падабаюцца, пачынае бачыць у іх мінусы і пачынае ненавідзець сваё жыццё. Гэта не столькі лянота ў такім класічным разуменні ляноты, сколькі адсутнасць сэнсу. Жыццё раптоўна страчвае сэнс. Больш таго, гэта вельмі падобнае да дэпрэсіі, таму што паводле айцоў пустыні у акедыю можна трапіць альбо шляхам таго, што ты будзеш уцякаць ад рэчаіснасці ў сон, або шляхам таго, што ты будзеш блукаць. Ці фізічна будзеш блукаць, ці будзеш у думках сваіх ісці альбо ваўчора, альбо ў заўтра, не заставацца ў сённяшнім дню, у сённяшняй канкрэтнай сітуацыі. Акедыя не дае магчымасць чалавеку радавацца жыццём. Акедыя не дае чалавеку матывацыі ўстаць з ложка. Акедыя называецца паводле Евагрыя самым цяжкім з грахоў, самым цяжкім з духаў зла, хутчэй. Ось, і як бачым, усё больш складана. Тут гаворка не ідзе пра нейкі грэх, звязаны з добром, якое празмернае. Гаворка не ідзе пра тое, што я нешта добрае стаўлю ў фундаменце свайго жыцця і праз гэта жыццё робіць такой перакручанай версіяй сябе. Гаворка ідзе пра тое, што акедыя блакуе проста жаданне жадаць. Гэта мета-парок. Ось, і гэта той парок, які кіруецца на той, каб нічога не хацець. Чалавек ужо не захоплены чымсьці. Чалавек захоплены тым, што нічога яго не захапляе. Чалавек абсалютна пазбаўлены радасці жыцця. Таму што калі розныя духі зла атакуюць нейкую сферу, нейкую частку нашай душы, ці гняўлівую, ці вось гэтую пажаль, ці розум наш, акедыя атакуе сувязі паміж імі. Акедыя пазбаўляе чалавека дзейснасці, пазбаўляе яго дынамікі. І нездарма на выяве Брэгеля старэйшага, прысвечанага акедыі, там як бы рух ёсць, але ўсё вельмі запаволена. Нейкія паўзуць уліткі, нехта нешта цягне, это ўсё вельмі павольна. Так як бы час застыў, усярэдзіне жанчына, якая сімвалізуе вось гэтую акедыю, на падушцы, і эту падушку і сам д'ябал падпраўляе. Это згодна з старой прымаўкай сярэднявечнай, што лянота, гэта акедыя, гэта падушка д'ябла. Для таго, каб зразумець, як дзейнічае акедыя, як яе перамагчы, трэба нам парадзіць, што яна ввогуле значыць, што значыць гэта слова. І слова даволі складанае. А значыць адсутнасць, акедос, і вось тут цікава, значыць з аднаго боку клопаты, з другога боку сувязі сямейныя, шлюб, адносіны паміж мужам, жонкай, адносіны паміж блізкімі, і нават пахаванне, значыць, і нейкія клопаты з пахаваннем звязаныя. В сэнсе, акедыя – гэта адсутнасць клопату, бесклапотнасць і адначасова адсутнасць сувязяў. Так і бы нішто мяне не трымае. Я эмацыйна ні да чаго не прывязаны, ні да кога не прывязаны. У такім стане чалавек павінен быць тэарэтычна бесклапотны, але, кажуць, айцы касцёла, акедыя – гэта прычына клопатаў. За акедыя этой клопаты найчасцей бяруцца. Ось, чалавек шукае ў трывозе магчымасць неяк сябе запоўніць. Таму, напрыклад,
Ян Касьян будзе казаць, што акедыя гэта прычына, напрыклад, пажадлівасці. Таму што манах спрабуе сябе нечым запоўніць, эту пустату ў сабе, пустату сувязі ў адносінаў з светам, з супольнасцю, якой жыве, і шукае нейкай цеплыні, шукае нейкай радасці. І кожны з нас, як пачне сябе запаўняць, можа не тым сябе запаўняць. Таму акедыя можа быць такімі дзвярамі ў розныя іншыя парокі і грахі. Але перш за ўсё яна апусташае чалавека. Уцякае монах у сон, як я ўжо сказаў, ад рэчаіснасці. Уцякае монах у блуканні, у сваёй галаве, ці ў рэчаіснае нейкае блуканні, каб хаця не рабіць таго, што трэба рабіць, бо раптам то, што трэба, робіцца непрыемным. Я памятаю, як падчас экзаменаў было. Ось калі ты нешта любіш, любіш там філасофію, тэалогію, нейкія рэчы розныя, такі псіхалогію, там усё, што ў семінары выкладалася, святое пісанне. Але як толькі экзамен, так не хочацца гэта чытаць. Як толькі экзамен заканчваецца, зноў гэта чытаеш. Толькі таму, што трэба здаваць. А от за кошт таго, што хтосьці цябе гэта патрабуе, гэта раптам не хочацца рабіць. Тыпічная акедыя. Як перамагчы гэтага хітрага дэмана? Як перамагчы гэтага дэмана поўдня? Я, дарэчы, амаль у поўдзень вам і запісваю гэтае відэа. Евагрый кажа, ёсць 4 спосабы. Першы з іх – гэта быць у келлі. Не мяняць чагосьці, не ўцякаць ад рэчаіснасці. І адзін з зайцоў пустыні Абба-Памба казаў сваім вучням: будзь у келлі, келлі цябе ўсяму навучыць. Калі табе штосьці не падабаецца ў тваім пакліканні, у тваім жыццёвым выбары, у прафесіі, у нейкіх адносінах, не адчуваешся прывязаным да гэтага, не ведаеш, да чаго ты прывязаны, то замест таго, каб кідацца ў розныя бакі, будзь у келлі. Альбо ты адкрыеш прыгажосць у тым, дзе ты знаходзішся, альбо ты адкрыеш, што менавіта хочаш і чаго табе не хапае, каб у гэтым кірунку ісці. Другая рэч – гэта фізічная праца. Чалавек, калі працуе, ён заўсёды заангажаваны ў гэту працу. Можа гэта быць вельмі простая праца. Можа быць такая справа, што я эмацыйна не прывязаны да гэтай працы, але ўжо сам працэс працавання паступова дае мне некую такую эмацыйную сувязь з аб'ектам працы, да? І больш таго, ён мяне так неяк захвочвае, ён мяне так неяк абуджае да жыцця. Вось гэты працэс працавання. Трэцяя рэч – гэта. І тут падобна да адчаю, размовы з братамі. Кайнонія, супольнасць. Зразумела, што ў стане акедыі мала з кім хочацца гаварыць. У стане, калі чалавек перажывае нешта падобнае да дэпрэсіі, мала з кім хочацца дзяліцца. Але калі нават на сілу гэта робіш, то ўбачыш, як паступова неяк змяняецца твой падыход, змяняецца настрой. З'являецца нейкая такая радасць. Неяк цікавасць да жыцця абуджаецца. Бачыш, што ты не адзін. Таму што акедыя спрабуе чалавека, так як і адчай, аддзяліць ад супольнасці, каб ім цалкам завалодаць. І чацвёртае, пра што кажа Евагрый, гэта спадзяванне на радасць. Акедыя, так як сама назва, як кажа, дэман поўдня, дэман палудня, яна знікне. Як толькі знікне вось гэты самы гарачы час. І зноў зможам дзейнічаць, і зноў зможам жыць у паўнаце. Гэта даволі важная думка, што хоць на момант, калі акедыя табой запанавала, табе здаецца, што ўсё бессэнсоўна. Гэты свет такі застанецца бессэнсоўны, ён такі быў. Як толькі яна праходзіць, як толькі ты не даеш сябе перамагчы ёй, адступае з нейкім часам. І пасля яе, як кажуць, айцы пустыні, прыходзіць вялікая радасць. Дарагія, жадаю нам шмат радасці, жадаю нам не паддавацца дэмону палудня. Няхай благасловіць нас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. І да сустрэчы ў новым выпуску «Заапарку у галаве». Заапарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.